Прывітанне, мяне зовут Ваня, і сёння я сам пагляджу і вам пакажу сучасны Кіёта. Так, мы зноў у Кіёта. Ну а што зрабіць, калі ёсць што паказваць? Турысты, калі хочуць пабачыць сучасную Японію, едуць, вядома, у Токіа. А калі старажытную, то менавіта сюды ў Кіёта. Рыкшы, гейшы, самураі, людзі ў кімяно, я гэта ўжо ўсё паказваў. Таму сёння мы вырашылі пайсці з другога боку і паглядзець, насколькі сучасны Кіёта, горад сучасны. Выбачайце за таўталогію. Сёння будзем шмат чаго звязана з цягнікамі, таму і ў Кіёта мы вырашылі прыехаць на цягніку. У Кіёта няма свайго аэрапорта, таму большасць турыстаў пачынае знаёміцца з горадам вось з гэтага месца. Вакзала кампаніі JR. Ён быў пабудаваны 25 гадоў таму. Гэта ўжо чацвёртая версія вакзала, калі я не памыляюся. Яго спраектаваў вядомы архітэктар Хара, але ж мне здаецца, яму не сказалі, для якога горада ён гэта ўсё рабіў. Бо ўсё такое шкло, тырчыць, незразумелай формы, такі футурызм і хаос. Але ж гэта зусім не характэрна для Кіёта. Кіёта іншы горад. Але ж унутры вакзала мне падабаецца, бо ўсе гэтыя крамы, гатэлі, рэстараны так акуратна схаваныя па кутках, што трэба яшчэ шукаць. Ну што, пойдзем шукаць. Цікава, што паверх з рэстаранамі аформлен наадварот у такім класічным традыцыйным стылі. Вельмі вялікі вакзал. Па памеры саступае толькі Нагойскаму. Ось. Амаль падняліся. Ось тут таксама ёсць і пляцоўка агляду, але шчыра скажу, што дрэнная. Па-перша, толькі два бакі, некалькі метраў і шкло чамусьці цёмнае. Ну, мабыць, гэта замест сонечных акуляраў мне незручна. Але і тут можна разглядзець, наколькі цесна ў цэнтры, што прыходзіцца на дахах будаваць не толькі паркоўкі, спартыўныя пляцоўкі, але і паркі з дрэвамі і нават алтары для малітвы. Таксама тут ёсць невялікая тэраса з бамбукам, дзе хтосьці можа адпачыць, а хтосьці наадварот пабегаць. А яшчэ тут ёсць ось такі тунэль. Ну, сапраўды трап на касмадроме. Skyway называецца. Ну, японцы любяць пафасныя ангельскія назвы. Дарэчы, тут таксама ёсць пляцоўка. Ужо лепш, чым на даху. І віды лепш, я лічу, і шкло ўжо не цёмнае. Але ж, ну, вышыня так сабе. Таму, каб паглядзець на горад зверху, трэба ісці не на вакзал, а падымацца вунь туды. Насупраць вакзала знаходзіцца вось такая кіёцкая вежа. Вышыня 100 метраў. Так, не вельмі высока, згоден. Але ж тут, каб захаваць стары выгляд горада, забаронена будаваць хмарачос. Таму, я думаю, такой вежы будзе
дастаткова, каб усё разглядзець. Мы тут яшчэ ніколі не былі, самому цікава, так што хутчэй пойдзем. Здаецца, што Кіёта вельмі вялікі, але на самой справе адсюль бачны і некаторыя прыгарады. У адрозненні ад Беларусі, у Японіі часта гарады не раздзяляюцца лясамі ды палямі, а забудоўваюцца адзін за іншым. Напрыклад, вось гэта хмарачосы горада Осака, якімі мы любаваліся ў мінулым відэа. Калі не глядзелі, паглядзіце. А паміж імі і Кіёта 50 кіламетраў і некалькі гарадоў. А здаецца, быццам гэта ўсё адзін вялікі горад. Пляцоўка агляду круглая, таму можна пабачыць горад з усіх бакоў. Ёсць экраны з падрабязнай інфармацыяй, бясплатныя біноклі, але выгляд крыху псуюць вось тыя аранжавыя бэлькі. Крыху адыходзім ад вакзала, але тэму цягнікоў працягваем. Мы зараз каля чыгуначнага музею. Ён 50 гадоў таму быў пабудаваны як музей паравозаў. Але 6 гадоў таму ён быў пашыраны і мадэрнізаваны. Таму упэўнена называем яго такім сучасным новым музеем. Архітэктуру ацэньваць не буду. Галоўнае, што ўнутры. А ўнутры ўсё крута. Музей вялікі, некалькі зон, асноўная мае 3 паверхі. Тут цікава і дзецям, і дарослым. Для дарослых шмат інфармацыі ў тэхнічным плане. Можна разглядзець, як выглядае цягнік знізу, як выглядае зверху і як выглядае ўнутры. Вось гэты цягнік у 60-е гады меў хуткасць 200 км на гадзіну. Ну а для дзяцей гэта ўсё вялізная забаўка. Можна адчуць сябе машыністам, проста седзячы ў цягніку, ці пагуляць на сімулятары, ці ў рэжыме рэальнага часу руліць цацачным цягніком. Таксама дзеці могуць праверыць свае веды ў пакоі дыспетчара ці папрацаваць фізічна. Карацей, забавак шмат. Месца крутое, скажу шчыра. Я ж фанат чыгункі яшчэ з дзяцінства. Адзінае, чаго не хапае, гэта паху рэек. Нягледзячы на тое, што музей знаходзіцца каля сапраўднай чыгункі, паху няма. На жаль. Постой, паровоз, не стучите. Ну, вы зразумели. Пожалуйста. Нет. Пожалуйста. Нет. А мой Юрий, папа нет. Не папа, а Каяна. А ты скажи ему не пожалуйста, а коли ласка. Скажи ему, коли ласка. Коли ласка. Нет. Ну, Юрка, ну коли ласка. Нет. Вяртаемся до Кіёцкай вежы і вакзала. Яны у нас там за спиной. Каб накіравацца до цэнтра пешшу па галоўным праспекце, дзе больш за ўсё сучасных будынкаў.
Прайшлі мы так хвілін 45 і выйшлі на галоўную гандлёвую вуліцу. Я нават і не ведаю, як яна называецца. Карацей, каля станцыі Каварамач. Тут можна знайсці амаль любы бренд, ну, шмат японскіх тавараў і галоўную сувеніраў, таму вельмі шмат турыстаў тут. Ну што, пойдзем шукаць сувеніры? Мы ж турысты. Ну, па праўдзе кажучы, гэта ўжо не Кіёта, а суседняе мястэчка Камеока. Але ж вы не чапляйцеся, зараз все растлумачу. Тут знаходзіцца стадыён кіёцкага футбольнага клубу Кіёто Санга. Стадыён называецца Санга стадыён. Новы стадыён вось толькі-толькі распакавалі. І мне ён вельмі падабаецца. Шкла ўжо амаль няма, ды калі прыглядзецца, то нават і на нейкі палац ці храм падобны. Ну, ёсць нешта такое, так? Стадыён умяшчае 21 000 балельшчыкаў, ад вакзала Кіёта прыкладна 30 хвілін на цягніку. Пабудаваны 2 гады таму. Цікава, што каманда гуляла 10 год у другім дывізіёне на старым стадыёне, і як толькі пабудавалі вось гэты стадыён, выйшла ў вышэйшую лігу. Вось што значыць матывацыя ці карупцыя. Унутры ёсць розныя крамы і рэстараны, гэта зразумела, але быў здзіўлены ўбачыць тут і дзіцячы сад. Вось такі сучасны Кіёта. Ну, наколькі сучасны, судзіце самі. Калі вам спадабалася гэта відэа, ставце вялікі палец уверх, пішыце каменты. Ну а пакуль.